Зараз будзем загружаць дапамогу дзеткам. Вось адбыліся падзеі недобрыя у Киеве. І вось прадстаўнік з Беластоку. Як ваша арганізацыя? Беластоцкія гулёны парасоны перадаюць прывітанне украінскім дзеткам. Маленькай дапамогі не бывае. Ось, Згодны. Чужых дзетак не бывае, таму да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Гаспадарства, сёння пабачыўся з Ленай Жаркевіч. Гэта прадстаўнік аўтапалка, гоніць чарговую машыну для ЗСУ. І вось вырашыў некалькі пытанняў задаваць гэтай цудоўнай пані. Вітаю, пані Алена. Прывітанне. Раскажыце вось пра беларускі аўтаполк. Што гэта за арганізацыя? Беларускі аўтаполк гэта арганізацыя, якая дапамагае Украіне, украінскай арміі прыганяць аўтамабілі і нашым беларускім ваярам, і украінскім таксама. Зараз в Украіне новы закон, па якому менш людзей можа выязджаць ужо за кордон, таму гэта робім мы. Можа, вось я чуў, што вам трэба кіроўцы. Кіроўцы нам патрэбны заўсёды. Нас ужо вельмі шмат. Вось, але ж гэта не людзі, якія пастаянна ездзяць, таму мы заўсёды патрабуюць нам кіроўцы, патрэбныя нам, таму што хтосьці працуе, хтосьці не працуе, у нас няма фінансавання, мы самі, калі у чалавека ёсць вольны час, ён далучаецца да нас і везе аўтамабіль в Украіну. Ну так, это волонтерская, я зразумеў. Так. Слухайте, а ось я казаў, што вы кіраўнік аўтапалка. Можете... Не, вы памыляецеся, я не кіраўнік аўтапалка. Я волонтерка аўтапалка, так як і шмат другіх беларусаў, якія з намі ездзяць. Гэта все было з сустрэчы, таму што сустрэча пачынала вазіць аўтамабілі. Вось, ну і все, я далучылася да аўтапалка, як і все астатнія беларусы. Зразумела, што машыны не ідуць пустыя, таму вось тут у Беластоку з дзяўчатамі сабралі рэчы, розныя салодкія рэчы, там дзетак, я не памятаю назву, як Ахмадзет. Вось, пані Алена давязе датуль. Ось. Павязем все ў клініку і павязем у дзіцячы будынак. Все гэта патрэбна, таму што мы прыязджалі ўжо не адзін раз, нават з нашымі беларускімі ваярамі, і нам вельмі ўдзячныя украінцы за тое, што мы робім усе разам. Ось. Згодна, перамога у нас адна наперадзе нас чакае, і спадарства тут я хацеў таксама падказаць, што калі ёсць жаданне, можаце дапамагчы. Вось, мы збіралі і рэчы, і цукеркі, вось, і грошы. Вось, таму, калі ёсць жаданне, можаце паўдзельнічаць. Пані Алена, да. І яшчэ, мы ж зараз з вами падрэжаце там. Мы ж зараз з вами едзем да Вадзіма Доўнара, якога мы з Украіны, наш аўтаполк і беларускія валантэры сустрэчу перавезлі ў Польшчу, таму што ён цяжка хворы. Яму вельмі трэба дапамога, і ён сёння адзін жыве ў Беластоку. Дзякуй Андрэю Васарі, які засяліў яго ў свой хостел, пакуль што бескаштоўна. Вось, і нам трэба, каб Вадзім не застаўся адзін, каб ён не адчуваў сябе адзінокім у такі момант цяжкі, і каб мы ўсе яго падтрымалі. Ну, з Вадзімам я зараз пазнаёмлюсь. Думаю, што мы зладзім яшчэ з ім інтэрв'ю. Вось, і да, мы зараз на яго і накіроўваемся. Меркаванне мае пані Алена, і вось запрапанавала мне паездзіць таксама паўдзельнічаць у аўтапалку. Як толькі атрымаю легалізацыю, я буду ездзіць як корэспандэнт, будзем здымаць ролікі пра аўтаполк. Спадарства, мяне вось не вельмі добрыя асацыяцыі са словам полк. Можа, вы падкажаце якую-небудзь іншую назву? Пані Алена, вы не супраць вось назву? Мы не супраць, мы б, можа, і самі зрабілі, але часу у нас няма. Аўтаполк беларускі з'явіўся не проста так, таму што мы ўсе, шмат хто з нас удзельнічаў в украінскім аўтапалку, у якім сёння 1600 чалавек. І, в общем-то, і мы з'явіліся праз іх. Таму, калі хто прыдумае назву, будзем вельмі ўдзячны. Аб'явім тендер на назву аўтапалка беларускага.
Ну так. І няхай ён будзе не палком, няхай ён будзе кімсьці іншым. Ну так, подняли тему полка, то ёсць брэндавая назва, вось полк Каліноўскага. Сёння зранку я побачыў навіны, пра якія мне, я адразу патэлефанаваў дзядзьку, ён сказаў, што каментаваць пакуль не хоча. Нам усім баліць, гэта ўсё ж таку наш полк, гэта наш Каліноўскі. Таму, слухайце, а вось што вы думаеце? Я побачыў таксама на вашых соцсетках і абурэнне. Гэта, можа, не абурэнне, гэта былі эмоцыі. Вось можаце пракаментаваць. Я падтрымаю, напэўна, дзядзьку, таму што ніхто з палка на сённяшні момант не павінен быў гэта каментаваць ніяк. Не тыя, хто напісалі гэты пост, не тыя, хто пішуць там адказы на гэты пост, і ўвогуле ўсё, што адбываецца паўгады, і ўсё, што адбываецца у сярэдзіне палка, яно павінна было заўсёды заставацца там у іх. І калі дарослыя людзі, то яны павінны паміж сабой сядаць за адзін стол перамоў і размаўляць, а ніяк не выкідваць гэты бруд, каб гэта бачыў увесь свет, каб гэта бачылі беларусы, украінцы, каб гэта бачылі ўнутры краіны, каб гэта бачыла гыбня. Ну, навошта? Гэта тое, што бывае ў сярэдзіне, яно павінна там заставацца. Я пагаджусь і не пагаджусь, сваё меркаванне я выкажу у асобным роліку, і у канцы я замацую пра ролікі, якія я ўжо зрабіў, там мае думкі пра менавіта штат. Самае асноўнае, што сістэма пабудаваная па-ўроцку, яна існаваць доўга не можа. Таму мы бачым проста, вось, ведаеце, гэта ўсё можна было падняць і раней. Але самае асноўнае, чаго баяліся байцы, якія, ну, і да гэтага часу не выказваюцца, тое, што аб гэтым не павінны ведаць людзі, якія маюць надзею. Ну, дачакаліся до таго, што ўжо проста выбухнула гэтае лайно, і тут ужо, ну, шыло ў меху не схаваць, да? Таму што не трэба чакаць, разумееце? Таму што трэба, каб кожны чалавек казаў заўсёды першае ўсё, што яму падабаецца ці не падабаецца. Калі сустракаюцца дарослыя людзі, яны павінны выказваць адзін аднаму, і тады будзе прасцей усім. Ні для каго не сакрэт, што беларусы, якія сёння стваралі аўтаполк, гэта праўда, і вы са мной пагадзіцеся, у нас не было ніколі вопыту рабіць аўтаполк. Ой, аўтаполк, не аўтаполк, а полк увогуле, да, вайсковае фарміраванне нейкае. Таму все тое, што адбывалася, трэба было з самага пачатку вырашаць. Ось ёсць праблема, і трэба было яе вырашаць на спачатку, а не дачакацца, пакуль усім было зручна, яно стала ўсім зручна, і яны такія зараз праз 2 гады пачалі ўсё гэта вырашаць. На фронце загінаюць людзі. У мяне ёсць шмат знаёмых маіх, якіх загінулі, мы пахаваць іх не можам, а мы сёння вырашаем, які добры штаб, які недобры штаб. Ну, не аб гэтым зараз казаць надо публічна. Публічна трэба казаць аб тым, што в Украіне ідзе вайна, аб тым, што беларусы нашы там ваююць, як могуць, як умеюць. І тое, што трэба падтрымліваць адзін аднаго, а не ніяк не рабіць тое, што вось зараз гэты ўвесь срач робіцца. Таму што ён перакладаецца на беларусаў, якія сёння маюць надзею, калі глядзяць на нас. А мы яе забіраем. І гэта вельмі дрэнна, што мы так робім. Публічна. Я пагаджусь з вами і не пагаджусь, разумееце, просто калі ёсць праблема, яе менавіта трэба вырашаць, а мы забілі на яе. І кепскі штаб, не кепскі штаб, трэба было вырашаць тады, калі аб гэтым ужо казалі, калі з підроздзіла, ну, з самога палка сыходзілі людзі, пераходзілі ва ўкраінскія підроздзілы. Вось у чым праблема. А тое, што дачакаліся, ну, гэта мінус нам усім. Трэба не маўчаць, разумееце, трэба не маўчаць хаця б адразу адзін перад адным, а потым уже публічна выліваць. Калі мы маўчым адзін перад адным, і потым яно накіпела, я нічога нікому не кажу, таму што нельга, а потым публічна ў соцсеткі гэта выкідаю, гэта датычыцца ўсіх ваяроў. Вось гэта неправільна, разумееце? То бок похер, што там, дзе што адбываецца. Ну, і здесь пытанне не ў публічнасці. Пытанне ў том, калі гэта сказана і дзеля чаго. У мяне вялікае пытанне, дзеля чаго гэта рабіць зараз. І Бёлі працуе зараз з намі, з беларусамі. Можа быць, так, можа быць, моцнага расследавання я праводзіць не буду, тое, што я можу, я на зв'язку з пабрацімамі, але мы ўсе розныя і у кожнага, ну, свая праўда. Ну, карацей, калектыўна мы ўсе вінны ў тым, што адбываецца. Вось тут я гэта сцвярджаю. Калектыўна мы ўсе вінны, калі мы бачылі тое, што адбываецца, і проста заплюшчвалі на гэта вочы. Неяк так. Ну нічога, барацьба працягваецца, вайна ідзе, і я ўжо казаў, што я накіроўваюсь альбо аўтаполк, ну,
ўсё ж таки, мне падаецца, я больш гатовы паехаць у 225 батальён. Пра яго я ўжо ролик здымаў, замацую. Гаспадарства, будзем на звязочку. Слава Украине, то жыве Беларусь. Героям слава, жыве вечна.